Профільны фасад мае рызаліт, упрыгожаны іанічнымі паўкалонамі. Вулічны фасад дакладна падзелены на два ярусы. Першы ярус, дзе размяшчаліся асноўныя банкаўскія памяшканні, раскрэслены гарызантальным рустам. Другі ярус, які ўключае другі і трэці паверхі, мае вертыкальную графічную трактоўку. Асноўную тэму другога яруса задаюць пілястры і дробныя лапаткі ў цэнтры аконных прасценкаў ад першага яруса да завяршальнага карнізнага фрыза. Фрыз насычаны дэкаратыўнай пластыкай у стылі ампір. Спалучэнне вертыкальнага і гарызантальнага строя абодвух ярусаў выступае моцным сродкам мастацкай выразнасці. Фантастычныя расліны і жывёлы адносяцца да стылю мадэрн. Будынак вельмі маляўнічы, шыкоўны і прывабны. Свято-Мікольская царква Палескай чыгункі. Урачыста асвечана ў 1904, паўстала паводле праекта Станіслава Шабунеўскага. Царква будавалася на ахвяраванні паскевічаў і працоўных Палескай чыгункі. Паводле падання, значныя грошы ахвяраваў святы Іоанн Кранштадтскі. Кожная чыгунка ў расійскай імперыі мела свой індывідуальны мастацкі стыль у дэталях пабудовы. Адметныя рысы Палескай чыгункі – гэта буйныя нішы з зубчатым фрызам у завяршэнні. Аднак сустракаюцца і улюблёныя архітэктарам шабунеўскім элементы. Гэта портыкі, паўкалоны, пілястры, прарэзаныя вертыкальным рустам у выглядзе своеасаблівых трыгліфаў. На мяжы 17-18 стагоддзяў Свята-Мікольская праваслаўная царква ацалела пад ціскам уніятаў. Адметна, што і за савецкай улады Свята-Мікольская царква заставалася адзіным дзейным храмам у Гомелі. Відаць, нездарма лічыцца, што Гомель знаходзіцца пад асаблівым апякунствам святога Мікалая. Адрэстаўраваная царква цяпер з'яўляецца галоўным храмам мужчынскага манастыра Гомеля. Жылы дом доктара Александрова пабудаваны Станіславам Шабунеўскім на Ірынінскай вуліцы ў 1903 годзе.
Гэта жылы дом маёнткавага тыпу з'яўляецца новым тыпам гарадскога дома, які быў папулярны сярод гомельскай інтэлігенцыі ў канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Дом быў адначасовай прыватнай клінікай. У ім размяшчаўся прыёмны пакой, кабінеты, палаты для пражывання некалькіх пацыентаў. Архітэктурная эстэтыка служыць тут не толькі ўпрыгожваннем, але і своеасаблівым метадам лікавання прыгажосцю. Запрашальным элементам цэнтральнага ўвахода з'яўляецца прастакутны ганак, каранаваны фігурным атыкам на 2 квадратных калонах. Фасадныя плоскасці калон упрыгожаны ляпным ампірным дэкорам. Ляпная дэкаратыўная пластыка пакрывае аконныя прасценкі і лентачныя карнізы фрыз. Цэнтр атыка упрыгожвае фамільны вензель уладальніка дома. У 1907 годзе Станіслав Шабуневскі праектуе будынак тэхнічнай вучэльні. Будынак пабудаваны ў стылі мадэрн, двухпавярховы, у выглядзе выцягнутага прастакутніка. Дамінуе цэнтральны аб'ём, які вылучаецца па вышыні і працягласці. Асноўным матывам з'яўляецца рытмічны строй вертыкальных пілястр і высокіх арачных аконных праёмаў другога паверха. Верхняя частка пілястра упрыгожана накладнымі ляпнымі дэталямі. Пластычныя формы абрамлення ваконных праёмаў, мяккія плаўныя лініі, якіх пераплятаюцца адзін з адным, ствараюць непаўторную пластыку будынка. Станіслав Шабуневскі паступова пераходзіць ад эклектыкі да мадэрну, моднага на той час у архітэктуры. Стыль мадэрну палягае на праектаванні знутры на знешняе, ад плану да аб'ёму. Менавіта так спраектаваны пабудаваны ў 1908 годзе даходны дом купца Грошыкава на рагу Мільённай і Баярскай вуліцы. Новым у кампазіцыйным строі галоўнага фасаду з'яўляецца паўцыркулярнае абрамленне балконнага праёма, якое завяршаецца скульптурнай дэталлю ў выглядзе жаночай галавы з доўгімі валасамі, што характэрна для мадэрну. Фрыз пад карнізам зроблены ў выглядзе рытмічна паўтаральных арак, запоўненых арнаментальнай дэкаратыўнай пластыкай. Рэльефныя арнаменты выкананы ў выглядзе невядомых раслін, дзівосных кветак, мяккасць і плаўнасць якіх ствараюць своеасаблівы ўзор, напоўнены ўнутранай экспрэсіяй. Дом належаў буйному прадпрымальніку і гарадскому галаве Гомеля Грошыкаву. Ён паходзіў з вядомай сям'і веткаўскіх купцоў-старавераў, уладальнікаў прыстаней, рыбалоўных гаспадарак, вядомых ва ўсёй расійскай імперыі. На пачатку 20-го стагоддзя Гомель шэраговага павятовага горада ператвараецца ў буйны прамысловы і гандлёвы цэнтр з насельніцтвам аж 100 000 чалавек. Гомель вельмі павялічваецца ў памерах. Менавіта пры Станіславе Шабуневскім з'яўляюцца новыя раёны ў Гомлі. Напрыклад, Каўказ. Асушаецца так званае гарэлае балота, якое знаходзілася ў той час у раёне сучаснага аўтобуснага вакзала паміж вуліцамі Перамогі і Палескай. У 1909 годзе, да стагоддзя з дня нараджэння расійскага пісьменніка Мікалая Гогаля, у горадзе прымаецца рашэнне па будове гарадскога парка імя Гогаля. Раней у Гомелі не было уласнага гарадскога парка. Тое, што мы зараз называем паркам імя Луначарска, на той час была прыватная ўласнасць князёў Паскевічаў, таму ўваход сюда быў абмежаваны. Гомелю быў неабходны свой муніцыпальны парк.